Я грукаць не буду на працы. Спіце спакойна, людзі. Я раблю ўсё так асцярожна. Спачатку збіраю воблакі, з якіх дажджы выціскаю. Хай чыстымі, свежымі будуць дрэвы, дамы, тратуары. Потым рассоўваю хмары і неба да бляску глянцую. А потым усцягваю сонца. Цягну на свой бок яго волакам, як некалі лодкі цягалі. 1960-е. Грамадзяне Савецкага Саюза, быццам на ліхаманку, масава хварэюць на спадзяванні, што перамены да лепшага вось-вось і адбудуцца. Тэмпературу ў грамадстве адчувальна ўздымаюць паэты-шасцідзясятнікі, якія падчас бурнай творчай дзейнасці збіраюць поўныя залы і стадыёны. Тое, дарэчы, стала магчымым толькі дзякуючы палітычнай адлізе. І вось у зорнай плеядзе Вазнясенскага, Раждзественскага і Аўтушэнкі загараецца яшчэ адзін нябесны ліхтар. Беларусы пазнаюць Янку Сіпакова. Янка Сіпакоў, ён сапраўды больш сцішаны. Ён не паэт-трыбун. Ён паэт-філосаф, але філосаф ад жыцця, непасрэдны. З артыкула Янкі Сіпакова 5 струн. Для таго, каб стала працаваць у сённяшняй паэзіі, ужо мала звычайнай пісьменнасці. Маладыя паэты павінны выхоўваць у сабе асобу, а пісьменнік-асоба можа вырасці толькі з чалавека-асобы. Трэба жыць і працаваць так, каб было відаць, што ты сцвярджаеш, супраць чаго змагаешся, якія твае жыццёвыя прынцыпы. Янка Сіпакоў запомніўся людзям як чалавек вельмі сціплы, але сціпласць папулярнасці не перашкодзіла. Яго кнігі знайшлі прыхільнікаў не толькі ў межах Беларускай ССР і ўсяго Савецкага Саюза, але і ў Англіі, Германіі, Францыі, Іспаніі, Швецыі, Балгарыі, Венгрыі і гэтак далей. Сіпакоўскую паэзію пераклалі нават на хіндзі. Нельга не задумацца, адкуль жа такая цікавасць да спадчыны беларускага літаратара. Разгадка крыецца ў шырокім дыяпазоне творчых магчымасцей аўтара. 55 кніжак, але Іван Данілавіч здолеў ні разу не паўтарыцца. Што не твор у яго, то арыгінал. Вось тая сіпакоўская адметнасць, якую на дзяржаўным узроўні адзначалі прэміямі, а на агульначалавечым шчырымі водгукамі ад зацікаўленых чытачоў. Глядзіце, якая была разнастайнасць жанраў. У паэзіі гэта санет, вянок санетаў, балада, тэрцына, буколіка, верліб, трыялет, эпіталама, паэма ў прозе і гэтак далей. У прозе апавяданне, эсэ, аповесць, прытча, навела, мініяцюра, нарыс, фантастыка. Адным словам, фантастыка. Не дзіва, што маладыя і цяпер яго прызнаюць. Многіх класікам, то нават такіх, як Колас, Купала, яны гатовы выкінуць за борт карабля. А Сіпаков для іх аўтарытэт. З інтэрв'ю Янкі Сіпакова газеце «Літаратура і мастацтва». Я ўвесь час нібыта ўцякаў сам ад сябе. Кожная новая кніга была новай па змесце, форме і думках. Я баяўся зрабіцца пісьменнікам адной тэмы. І ўсё ж я пісьменнік адной тэмы. І тэма гэтая – чалавек. І я аддаю ёй перавагу, бо ў яе ўваходзіць усё. Вёска, вайна, каханне, гісторыя. Ён прыйшоў у літаратуру паэтам на другім дзесяцігоддзі перамогі, калі гісторыя ўжо засведчыла стваральную моц і крохкую ненадзейнасць міру. Таму, з якога боку не глядзі, а ўсё напісанае Сіпаковым – гэта суцэльны праклён вайне. Аднак жа менавіта вайна зрабіла з юнака Янкі і цэлага пакалення дзяцей тых людзей, якіх мы ведаем. Тэма страчанага дзяцінства, яна з'яўляецца ледзьве не скразной. Канешне, ён крыўдаваў на вайну, і ў ўспамінах ён пра гэта піша, што я спадзяваўся, што на наступны дзень мяне бацька возьме з сабой і даручыць там сур'ёзную мужчынскую справу. Але заўтра было 22 чэрвеня. Як вялі цябе ў горад пад вартай, зразумець я не мог анічога. Слёзы. Слёзы сястрычкі галосяць, а мяне суцяшаюць малога. Бо мне цётка-суседка сказала, што дамоў цябе выпусцяць уранні. І хоць слёзы ей засцілі вочы, я не мог не паверыць Ганне.
Равеснікаў Янкі Сіпакова недарма назавуць пакаленнем бязбацькавічаў. Родных самога паэта за сувязь з партызанамі закатавалі фашысты з гестапа. І ўсё з-за даносу, ды не каго-небудзь, а аднавязкоўца. Дапамагчы цётцы, што замяніла сіротам маці, Янка ўжо са школьных гадоў працаваў паштальёнам. Але галоўным у гэтай працы аказаўся не такі адчувальны матэрыяльны, колькі духоўны набытак. Праз сустрэчы з людзьмі, газетамі і часопісамі, творамі Гогаля, Коласа і Богдановича шчыры вясковы хлопец прыходзіць у літаратуру. З кнігі Янкі Сіпакова «Вытокі песні». Я даскону буду вдзячны вёсцы за вялікую радасць паэзіі. Толькі вёска навучыла мяне паважаць і адносіцца як да жывога, як да крэўнага, і да травіны, і да птушкі, і да дрэва. Можа, таму мне і хочацца ў вершах навучыць гаварыць усё. І камень, і дрэва. Насколько он любил Зубревича, это не передать. Он приезжал сюда и ходил, вот лес, он с него не выходил никогда. Вот эти лапины яловые, про которые он потом писал в своих произведениях. Яму хацелася пісаць, хацелася расказаць, падзяліцца набалелым, хацелася змагацца за нязгаснае жыццё. А мова, цытуючы Горкага, гэта зброя літаратара, як ружо салдата. Лепшая зброя – мацнейшы воін. Так Янка Сіпакоў паступова набіраў сваю моц. Памятаеце, праклён вайне, разбурэнню у кожным слове. І хаця асноўны ўнёсак у адлюстраванне вайны належаў яе непасрэдным удзельнікам, юным тады людзям у шэрых шынялях, радавым і лейтэнантам пярэдняга краю Навуменку, Мележу, Быкаву, Шамякіну, дзеці вайны не адставалі ад іх. Крок за крокам бязбацькавічы станавіліся так званым філалагічным пакаленнем. А Янку Сіпакова чакаў журфак БДУ. Янка Сіпакоў ехаў зайцам, прычым ехаў на дахах вагонаў. Міліцыянеры некалькі разоў яго здымалі, так? Але калі яны даведваліся пра тое, куды едзе гэты хлопец, бачылі яго атэстат, яны адразу ж дапамагалі забрацца наверх. Вот такая мара была. Уявіце, мары юнака спраўдзіліся толькі праз год, бо першыя іспыты ён праваліў. Але каб не губляць часу, застаўся працаваць у газеце і ўжо наступным разам быў залічаны студэнтам. Што казаць, у адрозненне ад пісьменнікаў старэйшай генерацыі Сіпакоў прыйшоў у літаратуру пісьменным, і пэўных цяжкасцяў саматужніцтва яму пераадольваць не давялося. Аднак нават атрымаўшы дыплом БДУ, творца працягваў удасканальваць свае веды ў галоўным, агульным для ўсяго чалавецтва універсітэце жыцця. З інтэрв'ю Янкі Сіпакова газеце «Літаратура і мастацтва». Канешне, ёсць санеты і хвастатыя, безгаловыя, перавёрнутыя, белыя. Аднак у мяне была зразумелая і вельмі сур'ёзная задача – паспрабаваць сябе менавіта ў класічных формах, каб паказаць, што гэтыя старадаўнія формы жывыя, натуральныя і ў наш час, што наша мова выдатна спраўляецца з імі і сёння. З пастаўленай задачай літаратар справіўся і ў бліскучым вянку санетаў. Не крывячы душою узнёс жанчыну на п'едэстал. Аднак, што тычылася жанчыны ўласнай, Янка Сіпакоў не быў шматслоўным. Он с женой прожил очень много лет. Насколько он ее любил, он ее боготворил. Вот эту любовь свою, и он пронес на протяжении всей жизни. Літаратурныя крытыкі вызначалі, што талент Сіпакова ўсё ж пераважна лірычны. Мо таму ён перш нарадзіўся як паэт і толькі праз дзесяцігоддзе ў 1971 як празаік. У той час з друку выйшлі ягоныя нарысы, але сапраўдны поспех пісьменніку, аналітыку, знаўцу чалавечых душ прынесла так званая кніга вёскі, аповесць «Крыло цішыні», а за ёй і зубрэвіцкая сага. Кнігай гэтай у Зубрэвіча ганарацца амаль як з карынаўскай бібліі, а Івана Данілавіча ўспамінаюць з надзвычайнай цеплынёй. Конечно, любили односельчане. Разве можно не любить такого человека? Потому что Иван Данилович, как приезжает, он обязательно пройдет по улице. Он всегда расспрашивал, какие новости, что, а вот этот, как поживает.
Он потом уточнял, удокладнял. И, может быть, даже и много что вносил в свои произведения. Сразу вот как-то не любили, что он описывает своих односельчан. Он же что-то подсмеяться мог, где-то что-то не так сказать, не так, как хотелось бы видеть себя в произведении. В произведении же хочется видеть себя уже хорошим, а не все-то так гладко было. Кнігі. Беларускі літаратар спускаў на іх усе свае ганарары ледзь не цалкам. Але гэта не было самамэтай, як не было і данінай модзе, не той час. То была прага розуму і сэрца. Сабраная Янкам Сіпаковым бібліятэка ўрэшце стане яго найвялікшым гонарам. Ось яго бібліятэка, як ён нам расказваў, лічылася адной з лепшых бібліятэк у Мінску. Фонды налічвалі больш 10 тысяч экземпляраў. І ёсць такія ў яго кнігі, якіх няма нават у нашай нацыянальнай бібліятэцы. Такія рэдкія кнігі ёсць. Тады творчая праца аплачвалася прыстойна. Праблема была не ў грашах, праблема была, як дастаць этую кніжку. І от калі ён ні аднойчы мне расказваў, паказваючы, а вось гэтую кніжку я купіў на востраве Діксана. Я аднойчы яму кажу: Іван Данілович, дык это ж цэлая кніжка будзе, такая цікавая, гісторыя вашай бібліятэкі. Ён спачатку адмахнуўся: ай, не. А аднойчы прыходзіць і кажа: ты знаеш што? Я тваёй ідэяй зацікавіўся, пішу. Але рукапіс сіпакоўскай «Маёй бібліятэкі», які фактычна змясціў у сабе гісторыю развіцця беларускай літаратуры і нават гісторыю ўзаемаадносін пісьменнікаў, абарваўся заўчасна. Які шлях самога літаратара. Іван Данілавіч яшчэ не стаміўся здзіўляцца жыццю, каб паставіць апошнюю кропку. Але так ужо здарылася, што яго апошняе кніжнае эсэ было расшыфравана і перадрукавана дзякуючы намаганням блізкіх – жонкі Раісы Фёдораўны і сына Сяргея. Зрэшты, без гаспадара бібліятэка Янкі Сіпакова не засталася. Творца ўсё прадугледзеў. Паставіў нам дзве ўмовы. Каб гэтыя кнігі знаходзіліся ў адным месцы, па розным фондам іх не раскідалі, і каб імі маглі карыстацца ўсе жыхары, жадаючыя Оршы і Аршаншчыны. Ну і вось вырашылі мы, што гэтыя кнігі будуць знаходзіцца ў нашай цэнтральнай бібліятэцы. І вось 1 чэрвеня 2012 года адчыніла свае дзверы чытальная зала ось імя Сіпакова. Амаль 5,5 тысяч кніг, поўных цяплом яго рук і душы. Так Янка Сіпакоў вярнуўся ў родныя мясціны. І дасюль ён, няхай апасродкавана, але працягвае натхняць, падбадзёрваць, суцяшаць і дарыць крупінку упэўненасці ў сабе не толькі жыхарам далёкіх Зубрэвічаў, але і ўсім тым, хто гартае старонкі яго твораў. Чаму ж гэта ў яго і дасюль атрымліваецца? Відавочна, не толькі з-за таго, што Янка Сіпакоў прафесійна займаўся літаратурай. Відавочна, яшчэ і таму, што вырас ён сапраўды добрым чалавекам. Добраму ж увесь свет, як свой дом. І нават калі добрыя людзі сыходзяць, справы іх жывуць.